Яшчэ да маю супрацоўнікі Брэсцкай гарадской арганізацыі абласнога таварыства выратавання на вадзе, дарожна-эксплуатацыйныя і санітарныя службы правялі немалы аб'ём працы па падрыхтоўцы пляжаў да новага купальнага сезону. Адрамантавалі зоны для пераапранання, ценявыя навесы, ачысцілі дно ад старонніх прадметаў, усталявалі урны для адходаў і інфармацыйныя стэнды. Усё для бяспечнага і камфортнага адпачынку гараджан. Силами предприятия были произведены работы по подготовке инвентаря и оборудования пляжей к купальному сезону. Сюда включается уборка территории, окраска, ремонт малых архитектурных форм. В процессе купального сезона нашим предприятием будет производиться ежедневная уборка территории пляжей, вывоз мусора и необходимый ремонт оборудования в случае возникновения каких-то неисправностей. Пад пільнай увагай і здароўе людзей. Санітарныя службы ў літаральным сэнсе на варце якасці вады. На працягу ўсяго лета не радзей, чым адзін раз у 2 тыдні плануецца праводзіць лабараторны аналіз. З вынікамі даследавання можна будзе азнаёміцца ў свабодным доступе на сайтах Брэсцкага абласнога і тэрытарыяльных цэнтраў гігіены, эпідэміялогіі, грамадскага здароўя. Были отобраны по две пробы воды из утвержденных решением исполкомов зон рекреации на полный перечень показателей, включая микробиологические, санитарно-химические, паразитологические. На основании отобранных проб и комплексной оценки санитарного состояния зон рекреации принимается решение о безопасности использования в рекреационных целей воды и водоисточников. Сёння на тэрыторыі горада рашэннем Брэсцкага гарвыканкама зацверджана 5 месцаў масавага адпачынку насельніцтва каля вады. Функцыянуюць тры выратавальныя станцыі, два выратавальных паста. Аднак перад тым, як прыняць сонечныя водныя ванны, меры бяспекі павінны выконваць і самі адпачываючыя. Па статыстыцы з пачатку года ў Брэсцкай вобласці ахвярамі вады сталі 9 чалавек, усе мужчыны. Основные причины являются именно потребление спиртных напитков у воды во время рыбалки, падение в воду. Для этого даже не обязательно купаться, не обязательно, чтобы был купальный сезон открыт. Если брать по статистике с прошлым годом, на тот момент у нас было 8 человек практически, плюс один ребенок был спасен и трое еще рыбаков тоже были спасены. Вот. Но, конечно, здесь тенденции имеют, какая погода. Если купальный сезон начнется раньше по теплоте, то, конечно же, статистика будет тоже, соответственно, другая немножко. Асаблівая ўвага будзе надавацца бяспецы дзяцей, у прыватнасці падлеткаў, якія аддаюць перавагу масаваму адпачынку без нагляду бацькоў. Хочется обратиться в преддверии вот летних каникул к родителям, к педагогам, где будут организованы оздоровительные лагеря, чтобы осуществлялся полный контроль за нахождением детей у воды. И родители помнили, что если вы пришли к воде с ребенком, то у вас начинается работа, работа за тем, чтобы вы смотрели за ребенком. Выратавальнікі на вадзе раяць не толькі на іх спадзявацца, але і самім не губляцца. Выкананне элементарных правілаў падчас купальнага сезону не прывядзе да трагічнага фіналу. Адпачываць трэба бяспечна. Юлія Селюк, Аляксей Рыбкін, тэлерадыёкампанія «Брэст».